Эпізод 12. Фраер атрымлівае зладзейскія шпоры. Баран даўно ўжо адчуваў сімпатыю да Яся. Яму падабалася, што хлопец заўсёды ветлівы, весёлы і адкрыты, а імпанавала тое, што Ясь быў вучоны. Што праўда, Алік лічыў Стася рамізніка і прафесара таксама вучонымі, але цяпер заўважыў, што Ясь мае большыя тэарэтычныя веды, чым яны, аднак ніколі тым не задаецца, не пускае дыму ў вочы і не робіць шматзначных мінаў, як шлюндра ў кустах. Ён ахвотна і сумленна тлумачыць, што ведае сам, а калі нечага не ведае, то шчыра ў гэтым прызнаецца і шукае адказу ў кнігах. Алік дагэтуль ніколі не працаваў з фраерамі, але Яся ён пачаў вучыць сваёй прафесіі, як раней вучыў напраўляць абутак, бо хацеў яму дапамагчы матэрыяльна. У ягонай галаве ўвесь час кружляла думка: з юнака быў бы хвацкі злодзей, абаяльны, разумны, смелы і спрытны. Толькі трэба, каб ён трапіў у добрыя рукі. Алік адчуў патрэбу падзяліцца з некім вартым сваімі тэхнічнымі і практычнымі ведамі, тым усім, што ён збіраў гадамі, прыклаўшы дзеля гэтага шмат намаганняў. Баран узяў хлопца на некалькі дробных крадзяжоў, падчас якіх Ясь быў свечкай. Той справіўся са сваім заданнем дасканала, паводзіў сябе смела і разумна. Гэта вельмі падабалася барану, і ён пачаў паступова знаёміць свайго вучня з таямніцамі зладэйскага майстэрства. У свет злачынцаў Алік пакуль вырашыў Яся не ўводзіць. Забірае яго на заданні, расказваў пра турмы, скупшчыкаў, агентаў, злодзеяў, пра маліны, пасярэднікаў, пра ўдала выкананыя работы. Некалькі разоў баран прыносіў з гораду цэлыя наборы навясных замкоў, якія паздымаў адмыслова для Яся з сутарэнняў, складзікаў, гарышчаў і кватэр. Ён разбіраў іх і знаёміў хлопца з механізмамі, з цугальтамі. Ён паказваў, якія замкі можна адчыніць шылам, якія трэба зрываць або скручваць шабрам, а якія распорваць прабойнікам, а якія абразаць нажніцамі для металу. Ён вучыў яго карыстацца шабрам, універсальным зладзейскім рыштункам. Навучыў хлопца ўжываць адмычку, а дзеля гэтага спецыяльна купляў яму на базары старыя ўнутраныя замкі з дзвярэй. Тлумачыў, як выглядаюць і якое маюць прызначэнне розныя зладзейскія прылады. Класіфікаваў яму асобныя віды работ і сістэмы іх выканання. Называў катэгорыі злачынцаў у сферы іх дзейнасці. Свайго вучня ён нават тэарэтычна пазнаёміў з тэхнікай абкрадання вогнетрывалых сейфаў. Ясь ахвотна ўбіраў сабе зладзейскія веды. Паколькі няма друкаваных кніг пра тактыку, тэхніку, этыкі, правілы і гісторыю зладзейства, то гэткую інфармацыю ён засвоіў толькі са словаў, прыкладаў і тлумачэнняў свайго настаўніка. Баран, заўсёды маўклівы, з Ясем гаварыў шмат і заўсёды па справе. Ён меў проста растлумачыць досыць складаныя справы і нічога не ўтольваў ад вучня са свайго досведу. Алік вырашыў не спецыялізаваць Яся ў нейкай адной сферы, а вучыць яго ўсяму. Адначасова баран браў свайго вучня на заданне, калі лічыў, што хлопец яму патрэбны. І гэтым самым злодзей даваў свайму вучню зарабіць. Яго прывязанасць да хлопца была дзіўнай. Відаць, яна ўзнікла ў значнай ступені праз нешчаслівае сужыццё з Паўлінкай, якая ў адносінах да Аліка была злой, грубай і капрызнай. Таму баран шукаў спатолення ў гарэлцы, крадзяжах і размовах з ветлівым, добрым хлопцам. З таго часу, як у Менск увайшлі немцы, для злодзеяў пачалася новая эра. Змена ўлады стварыла пэўны хаос і бязладдзе, чым зланамыснікі рупліва карысталіся. Асабліва шырокае поле дзейнасці адкрылася для аферыстаў. Ясь адносна хутка пазнаёміўся з рознымі відамі работаў, але асаблівую цягу адчуў да афёраў. Ён краў адважна і спрытна, але крацяжы не прыносілі яму задавальнення. У сваю чаргу яго надзвычай цешыла кожнае старанна арганізаванае махлярства, сваё або чужое, у якім ахвярамі рабіліся пераважна хцівыя, радзей бязглуздыя людзі. Ведаючы рынак, ён пачаў працаваць там самастойна як туфцяра. З цягам часу пазнаёміўся і з некалькімі іншымі туфцярамі і жулікамі. Тады ён пачаў працаваць разам з іншымі да сябе падобнымі штукарамі.
Ён быў вельмі разумны і вынаходлівы, ды сам прыдумляў розныя спосабы ашуканства. Але ніводнага метаду ён так належным чынам і не распрацаваў, а ўвесь час перакідваўся на іншыя работы. Ён дзейнічаў не столькі для заробку, колькі з цікавасці, для спорту. Звычайныя ж ліхадзеі пераважна выбіраюць адзін від афёраў ці крадзяжоў. Ясь хадзіў па Траецкай гары ў базарны дзень і уважліва прыглядаўся да атачэння. Рынак быў вялікі, увесь застаўлены вазамі. Ясь насіў пад пахай две вялікія адрэзкі якаснай скуры на падэшвы, закручаныя ў жоўтую тоўстую паперу. Падобны скрутак таксама запакаваны. Ён меў пад крысам плышча. Але там у паперу была загорнутая не скура, а тоўсты кардон. Такая самая вага, форма і эластычнасць. Недалёка ад Яся круціўся малыш, супольнік, прафесійны туфцяра і жулік. Малыш насіў па рынку залаты пярсцёнак, дакладней ліпу, а не золата, але на выгляд усё было ў парадку. Да Яся падыходзіць вясковы мужык, з выгляду заможны. «Прадаеш падэшвы?» «Прадаю». Ясь разгортавае паперу і паказвае тавар. Той з кіслай мінай гне скуру, калупае яе паўзногцем і крытыкуе, хоць тавар найвышэйшай якасці. «Тонкая, на месяц не хопіць. І ад вады разлезецца, як кішка будзе». Ясь забірае падэшвы і загортвае ў паперу. «Не падабаецца, то і не купляй». Але мужык пытаецца пра цану. Ён ведае, што тавар вельмі добры, але хоча купіць яго як мага танней. «За ўсё 1200 рублёў», кажа Ясь. «Дам 500». «І за 1000 не аддам», адказвае Ясь і кіруецца далей у натоўп. Да Яся акурат падыходзіць малыш і спыняе яго. «Можа, ёсць скура на падэшвы?» пытае малыш у Яся. «Ёсць». Ясь зноў дастае з паперы скуру. Малыш правярае тавар. Селянін з неспакоем набліжаецца да іх і прыслухоўваецца. «Колькі хочаш за ўсё?» пытаецца малыш. «Мне ў майстэрню трэба». «Апошняя цана 1100», кажа Ясь. «Дам 1000», гандлюецца малыш. «Ні рубля не спушчу болей», адказвае Ясь. Малыш няўпэўнена адыходзіць. Тады Яся даганяе селянін і пытае. «Дык за сколькі аддасі?» «1100». «Дам 1050, добрая цана, ну!» Ясь разгортавае паперу і зноў паказвае скуру. «Але паглядзі, які тавар, нідзе такога не знойдзеш». Мужык зноў аглядвае скуру і паўтарае. «Дам 1050». «1100, танней не аддам», стаіць на сваём Ясь і зноў абкручвае скуру паперай, ды хавае яе пад крысу плашча. А адтуль дастае наверх пакунак з кардонам. Вясковец урэшце згаджаецца. «Ну давай!» Ясь бярэ грошы, аддае мужыку пакунак з кардонам і адыходзіць. Але не ідзе далёка, а пачынае сачыць за сваім пакупніком. Той ідзе да воза, хавае пакунак у мяшок і закідвае яго пад сядушку. Воз ён пакідае пад нагляд жанчыны, пэўна жонкі, і зноў ідзе на рынак. «Толькі дома заўважыць», думае Ясь і ідзе шукаць малыша. Свайму калегу Ясь дапамог прадаць 3 залатыя персцяні і пару зручальных пярсцёнкаў. Ягоная дапамога палягала на тым, што ён падбіваў цану, калі малыш знаходзіў купца. Гэтак ён прадаваў, да прыкладу, срэбны пазалочаны пярсцёнак альбо іншую падробку, часам у 10 альбо нават 20 разоў даражэй за сапраўдны кошт. Прадаўшы ўвесь тавар, малыш і Ясь падзялілі паміж сабою выручку з сягонняшняга дня. Выбіраючыся на рынак, Ясь апранаўся заўсёды крыху інакш, чым звычайна. Напрыклад, накладаў капялюш, хоць пераважна хадзіў у спартовай круглай шапцы з брылём. У дадатак мог начапіць на нос акуляры ў рогавай аправе з тоўстым шклом. На рынках ён пільнаваўся, каб не спаткаць кліента з папярэдніх справаў. Калі з'яўляцца на базарах стала ўжо небяспечна, ён перайшоў на вуліцы, ў прадмесці, на прывакзальнай плошчы. Заўсёды яму ўдалося выдумваць нейкую камбінацыю, якая давала магчымасць зарабіць на дурноце, наіўнасці, але найчасцей на людской скупасці. Адначасова Ясь працаваў з баранам,
і ўсё больш паглыбляўся ў свет злачынцаў. Ясь больш не цярпеў ад нястачы. Ягонае матэрыяльнае становішча істотна палепшылася. Не галадалі і родныя. Ясь купіў сабе добрую вопратку, папрыгажэў, ягоныя рухі набралі пэўнасці, а позірк стаў смелым. Ён адчуў сабе чалавекам, які выйдзе цэлым з любой складанай сітуацыі. Раман з Лобавай цягнуўся, як і раней. Нервовая, капрызная, уладная каханка не падабалася Ясю. Лобава ставілася да яго як да смаркача, якога трэба вучыць жыць і кахаць. Ясь пачуваўся незалежным, і яго абражала паблажлівае стаўленне з боку жанчыны. Акрамя таго, ён саромеўся ўзгадваць свой першы эратычны досвед, калі ён быў такі неразумны і баязлівы. Напышлівасць Марусі здавалася Ясю пагардай да яго, як да мужчыны. Ясь пачаў прапускаць заняткі і ўсё радзей заходзіў да Марусі. Усё часцей ягоны позірк затрымліваўся на іншых жанчынах, штораз меней яго цікавіла Лобава. Ён вырашыў нават, што перастане наогул да яе хадзіць. Але праходзіла некалькі дзён, і звычайная фізічная цяга зноў кідала хлопца ў ейныя абдымкі. Ён лічыў гэта слабасцю. Ён сам прысягаў сабе, што закончыць з гэтым раз і назаўсёды. Трымаўся некаторы час да чарговага граху. У ім пачала расці непрыязень да гэтай жанчыны, як да прычыны ягоных паразаў. Але патрэба зноў гнала яго да Марусі як нявольніка, які курчыўся ад сораму сам перад сабою. Ён быў з ёю штораз больш рэзкі, ігнараваў ейныя пяшчоты і паддобрывання, стараўся як мага хутчэй, заспакоіўшы сваю цялесную патрэбу, яе пакінуць. На пачатку іхняга раману Маруся думала, што Ясь закахаўся ў яе. Яна меркавала, што да яе ў рукі трапіў хлопчык без досведу, якім яна зможа кіраваць як захоча. Пазней яна заўважыла, што Ясь яе пазбягае, не любіць ейных пацалункаў. Толькі тады яна зразумела, што служыць яму дзеля заспакоення разбуджаных жаданняў ягонай плоці. Але ў той жа час яна сама адчула, што прывязалася да яго. Аднак у гэтым не было элементаў сапраўднага кахання. Хутчэй гэта была любоў да самой сябе і абраза, што не можа ўтрымаць у кулаку такога недасведчанага партнёра. І ўсё ж зграбны, моцны, прыгожы хлопец завалодаў сямейнымі думкамі, і ёй цяжка было прымірыцца з ягонай абыякавасцю. Аднаго разу Маруся запытала ў Яся: «А ты мяне кахаеш?» Ясь, агаломшаны неспадзяваным пытаннем, маўчаў. «Ну кажы», – настойвала жанчына. «Так», – няўпэўна адказаў Ясь. «Так», – перадражніла яго Маруся. «Гэтак і качка скажа, ты скажы шчыра». «Я не ведаю», – адказаў Ясь. «Чаму не ведаеш?» «Не ведаю, ці кахаю, і ўвогуле, што значыць тое каханне». «Каханне – гэта тады, калі ты хочаш мяне больш за іншых жанчын. Увесь час думаеш толькі пра мяне, сумуеш па мне, ну, разумееш?» «Разумею. Ну і што?» «І то, што я цябе не кахаю», – шчыра і спакойна сказаў Ясь. «Так, ах ты подлы, гнюсны, я цябе вучу, я для цябе стараюся, а табе вся цалкам аддалася, а ты такі». Маруся ўся налілася чырванню. У вачах яе ўспыхнулі іскры злосці. «Ты сама захацела, я цябе не прасіў. Ты рабіла, што хацела, а я цябе слухаўся», – спакойна адказаў Ясь. «Тады пайшоў вон, дурань!» – крыкнула Маруся. Ясь неспешна ўстаў з месца і выйшаў, сказаўшы: «Да пабачэння». Ён быў абсалютна спакойны. Хлопец адчуваў, што мае рацыю. Прыкідвацца закаханым у Марусю падавалася яму гідкім. Ён наогул ненавідзеў падман, які будаваўся на баязлівасці або на карыслівасці. Праз некалькі дзён у нядзелю Ясь спаткаў Марусю на вуліцы недалёка ад дому. Сустрэча не была выпадковай. Маруся папярэдне заўважыла, што Ясь па дарозе ў горад зазірнуў да манцёра, таму выйшла во двор і памалу ішла ў ягоны бок, чакаючы, калі ён выйдзе ад суседа. «Добры дзень», – ветліва прывітаўся з ёю Ясь, выйшаўшы ад манцёра. «Добры дзень», – весела адказала Маруся. «Можа, завядзеш мяне ў кіно?»
Добра, адразу ж згадзіўся Ясь. Па дарозе яны гарэзліва і нязмушна размаўлялі. Маруся была ў вельмі добрым настроі, вясёлая, дасціпная, мілая. Ясю гэта падабалася, і калі ён на пачатку быў крыху насцярожаны, то хутка памякчэў і таксама зрабіўся гуллівы і свавольны. Цяпер яму было з ёй вельмі прыемна. Хлопец не мог пазнаць жанчыны, якая яго тыранізіравала і глядзела на яго звышку. Лобава зразумела, што змусіць змяніць сваё стаўленне да Яся. Яна адчула, што хутчэй дабрынёй зможа яго ўтрымаць пры сабе. А яна вельмі хацела гэта зрабіць. Акрамя таго, што ёй быў патрэбны мужчына, у ейным жыцці разгаралася новае сапраўднае каханне. Яна ўсвядоміла гэта толькі тады, калі Ясь на некаторы час ад яе аддаліўся. Іхні раман трываў далей. Але цяпер Ясь граў ім першую скрыпку. Ён не навязваў каханцы сваёй волі. Жанчына сама па сабе стала ў адносінах да яго мяккай, далікатнай, усяляк старалася яму падабацца. Аднойчы Аліка Барана наведаў Філіп Лысы. Мала хто ў зладзейскім свеце ведаў, дзе жыве Алік Мангол. Алік Мангол – гэта была мянушка, якую яму далі, пэўна, з-за яго крыху касых вачэй і скулаў, якія выступалі на твары. Філіп Лысы належаў да нешматлікіх прафесійных злодзеяў Мінску, з якімі Баран дачыняўся як з раўнёй. У злодзеяў гэтая іерархія выбудоўваецца паводле спрыту, досведу, а перадусім характару. Яны маюць нават асаблівае слова характэрны, напрыклад. Характэрны хлопец. Гэта варты даверу, смелы, салідны. Як калега, не круцель, заўсёды трымае слова. Філіп не застаў Барана дома. Ён элегантна пакланіўся паўлінцы і сказаў: «Маё шанаванне, мадам». «Добры дзень, вы да Аліка?» «Натуральна. Я маю да яго асабісты першага класу гандлёвы інтарэс». «Няўжо і гэты злодзей?» – падумала Паўлінка, гледзячы на дастойную высокую фігуру Філіпа, яго экстраэлегантны строй, крыху лысаватую галаву, якая блішчала ад чарговага фантастычнага сродку для росту валасоў. «Сядайце, калі ласка», – ветліва прапанавала Паўлінка. «Прадстаўлюся, пані», – урачыста прамовіў Філіп. «Князь Разумоўскі». Філіп паціснуў і пацалаваў паўчыну ладонь. Паўця, якую збянтэжыў тытул і элегантнасць госця, залілася чырванню, а Філіп вырабляўся далей. Ён ведаў ад Аліка, што той жыве з фраеркай, таму лічыў, што можна пускаць дым у вочы, колькі ўлезе. Натуральна, ён не перакрочыў бы мяжы, пасля якой мянчэнне языком ператварылася б у заляцанне да марухі калегі. Ён быў старым блатным і глыбока шанаваў непісаныя правілы і зладзейскія традыцыі. Але чаму б і не пазадавацца перад прыгожай жанчынай? «Я, можа, крыху не ў час», – сказаў Філіп. «Але я ахвотна пабуду ў таварыстве такой цудоўнай кабеты. Адзін заволак неяк сказаў: жанчыны – гэта кветкі ў раі Магамета. А што можа быць лепшае за кампанію прыгожай ружы? Чалавек ужо пры жыцці можа адчуць сабе як у раі». Філіп, які ўвесь час пагардліва надзіваў губы, пазяхаў і меў кіслую міну, перад Паўлінкай расправіў пёры, каб падкрэсліць сваю паважнасць і блатнярскую саліднасць. Ён быў дасціпны, вясёлы, без упынку сыпаў жартамі і прымаўкамі. Паўлінка была ў захапленні ад новага госця. «Вось каб мой Алік быў такі, а то маўчыць як пень, а вочы як нажы. Але гэты, пэўна, не злодзей». Праз гадзіну з гораду вярнуўся Баран, які разам з Ясем хадзіў аглядзець адну работу. Гэта была самастойная ідэя Яся і ягоная прапанова. На вуліцы Захарыўскай, насупраць Кветкавага скверу, была вялікая малочная крама. Там прадавалі сыры, малако, смятану. Гандаль ішоў бойкай, напрыканцы дня ў касе збіралася шмат гатоўкі. Ясь даволі доўга назіраў і прыйшоў да высновы, што гаспадары крамы вечарам не забіраюць грошай. Хлопец, стараючыся добра падрыхтавацца да работы, дакладна праверыў тэрыторыю і знайшоў невялікія жалезныя дзверы, якія вялі ў краму з чорнага ўваходу і размяшчаліся ў цёмным закутку каля сходаў. Тымі дзвярамі не карысталіся. На дзвярной скабе вісеў іржавы навесны замок, але знутры дзверы маглі маць засаўкі або крукі. Спачатку Ясь меркаваў, што ўвайсці ў краму
праз чорны ход не атрымаецца, нават калі ўдасца зняць навесны замок і адчыніць адмычкай дзверы. Ён, аднак, не пераставаў круціцца каля крамы, безупынна абдумваючы, як абрабіць павука. Яго вабіла гатоўка, натхняла жаданне самастойна скласці план грунтоўнай работы. Праз некаторы час у яго нарадзілася такая ідэя. Ён адзначыў, што кожны дзень пад малочную краму пад'язджае крыты воз, і з яго разгружаюць скрынкі з масламі і сырамі, слоікі з малаком. Большую частку тавару праз краму зносілі ў малы пакойчык ззаду, менавіта туды і вялі знадворку жалезныя дзверы. Я заўважыў, што тавар цягаюць не толькі фурман і работнік, якія прыязджаюць возам, але і мужчынскі персанал крамы, акрамя самого ўладальніка. У краме працавалі 2 дарослыя мужчыны, 2 жанчыны і 1 малады хлопец. Таму звычайна тавар разгружалі ад 3 до 5 мужчынаў. Я падумаў, калі я возьму з воза одну скрынку з маслам і панясу ў краму, то тыя з воза будуць думаць, што я з крамы, а ў краме падумаюць, што я прывёз тавар і ім дапамагаю. Калі нехта нешта заўважыць, то я скажу, што хацеў ім дапамагчы. Спачатку я спланаваў занесці скрынку ў тыльны пакой у краме і там схавацца, перад гэтым адамкнуўшы звонку 2 замкі. Вечарам, калі б краму зачынілі, ён мог бы зрабіць работу і выйсці праз чорны ход. Але крыху падумаўшы, ён адмовіўся ад такога плану. У краме магло не быць места, каб схавацца. Яго прысутнасць маглі б выкрыць. Урэшце нашмат прасцей было адамкнуць дзверы знутры, а вечарам пасля закрыцця крамы адчыніць дзверы звонку і ўвайсці ў краму. Праз некалькі дзён Ясь, які падышоў да крамы, трапіў акурат на дастаўку тавару. Воз спыніўся перад будынкам. Пачалася разгрузка. У краме было шмат пакупнікоў, таму дапамагаць фурманам выйшаў толькі 1 прадавец. Ясь сняў з галавы шапку, усунуў яе ў кішэню, увайшоў у краму. А потым, калі прадавец і фурман разам панеслі вялікую скрыну, Ясь без шапкі выйшаў на вуліцу, узяў на плечы меншую скрыну і панёс яе ў краму. Прадавец і фурман выходзілі з пакойчыка, калі Ясь туды ўвайшоў. Ясь паставіў скрынку на нейкай паліцы і спяшна выняў ліхтарык. У яго святле злева ад сябе ў задняй сцяне пакою ён распазнаў жалезныя дзверы. Яны былі зачыненыя на вялікую засаўку і 2 крукі. Ясь хутка рынуўся да іх. Засаўка паддалася адразу ж. Затое 1 з крукоў заеў, і Ясь, учапіўшыся аб беруч, ледзь змог яго адчапіць. Крыху стрывожаны, ён выйшаў у гандлёвую залу і пачакаў у чарзе, пакуль прадавец і фурман не ўвайшлі з вуліцы з наступнай скрыняй. Пасля гэтага Ясь надзеў на галаву шапку, выйшаў з крамы і хутка пашабаваў у пошуках свайго настаўніка. Ясь знайшоў барану дома і падрабязна расказаў ім пра работу, якую ён сам заўважыў, прадумаў і падрыхтаваў да выканання. Урэшце закончыў. Мы мусім сёння вечарам туды пайсці, і як толькі зачыніць краму, увайсці з тылу і забраць грошы. Баран падчас расповеду Ясю глядзеў на хлопца, крыху прыжмурыўшы вочы. Калі Ясь закончыў, то Алік пляснуў яго рукой па калену і сказаў з павагай і прызнаннем: «Але з цябе і блатняга зрабіўся, га, бандзюгайла!» На твары Яся выступіў румянец. Хлопец быў задаволены. Ён ведаў, што ягоны настаўнік скупы на пахвалу, таму адабрэнне ад Аліка ён цаніў асабліва. Алік зараз жа сабраўся, і яны разам пайшлі ў горад, каб баран прыгледзеўся да работы. Замок вялікі, але просты, шылам можна атамкнуць. А дзверы адмычкай. Клёвая работа. Настаўнік і вучань дамовіліся, што вечарам пойдуць на работу. А калі краму зачыняць, Ясь зойдзе туды праз чорны ўваход, а Алік павесіць на дзвярах замок, каб усё выглядала натуральна. Работу ускладняла тое, што крама мела вялікія вітрынныя вокны, а каса знаходзілася з правага боку каля вакна. Таму з вуліцы яе было вельмі добра відаць. «Трэба ўзяць яшчэ аднаго хлопца, а калі ты будзеш усярэдзіне, мы станем пад акном і будзем нібыта размаўляць», – пастанавіў баран. З'яўленне Філіпа было барану на руку. Алік пазнакоміў яго з Ясем,
і прапанаваў калегу пайсці сёння на заданне. Філіп, бесперастанку пазяхаючы і ўвесь час пагардліва надзімаючы губы, прыглядаўся да Яся, якога гэта вельмі бянтэжыла. Філіп згадзіўся на работу адразу ж. Ён і сам прыйшоў да барана з прапановай абрабіць павука на вуліцы Петрапаўлаўскай. «Можна зрабіць кабар, але трэба 3 чалавекі. Ну, дык 3 і пойдзем», – сказаў баран. «За малады яшчэ», – Філіп кіўнуў на Яся. «Нічога», – адказаў баран. «Даўно ўжо са мной ходзіць. Характэрны хлопец, работу ведае». Філіп выдзьмуў губы і станоўча заківаў галавой. І толькі цяпер Яся чуў сябе сапраўдным злодзеем. І яму было вельмі прыемна.